Бітую гадзіну для вас спяваў і разважаў Юрый Шаўчук. Для тых, хто не бачыў і не слухаў новую праграму ДДТ «Гэта ўсё» на менскім стадыёне «Дынама», дадам, што прыкладна праз месяц ужо пачынаюцца здымкі відэакліпаў на гэтыя новыя песні. І я абяцаю, што літаральна ўвосень рок-айленд зноў звернецца да Юрыя Шаўчука і групы ДДТ. Дзякую, што глядзелі нас. Бывайце! Бурштын Беларусі. Чароўная сіла. У першай гадзіне на мінскім стадыёне «Дынама» група ДДТ і яе лідар Юрый